У Беларусі апошнім часам ходзіць анекдот. Вучыць трэба дзве мовы – ангельскую і кітайскую. Ангельскую для того, каб з'ехаць з Беларусі, а кітайскую на выпадак, калі гэтага не ўдасца. У кожным жарце, аднак, як вядома, толькі доля жарту. Навокал усё больш і больш нешта будуюць кітайскія кампаніі. Дзяржаўныя СМІ распавядаюць пра небывалы ўзровень партнёрства з КНР. А якая рэальная сітуацыя? У якія галіны ўжо ў Беларусі распаўсюдзілася дзейнасць Кітаю і якую ад гэтага карысць ці шкоду атрымлівае наша краіна і яе грамадзяне? Вы глядзіце перадачу «Давайце разбірацца». З вами Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашай праграме. Кепска запахла. Чаму смярдзіць Светлагорскі цэлюлозны камбінат? Шматок Китая под Менском. Ці ёсць насамрэч інвестары ў індустрыяльным парку Вялікі Камень? Задачка па-пекінску. Ці спрыяе незалежнасці Беларусі сяброўства з Кітаем? Светлагорскі цэлюлозна-кардонны камбінат – найбуйнейшы інвестыцыйны праект у Беларусі пасля атамнай электрастанцыі. У яго ўклалі амаль $1 мільярд, але ён ужо 3 гады не можа запрацаваць з-за атрутнага смуроду, які разыходзіцца ад яго вытворчасці. Гэтыя выбразы ЗБЦ дастаўляюць масу непрыемнасцей жыхарам горада. Трэба супраць усяго гэтага нешта рабіць. Не трэба проста сидзець і ждаць, калі все падохнуць. Агульна вядома, што праект выконваўся кітайскай інжынірынгавай карпорацыі «Самс», але тэхналогія не кітайская. Абсталяванне на завод пастаўляла аўстрыйская кампанія «Андрец», сусветны лідар у гэтай галіне. Мы паспяхова перадалі Светлагорскі завод кампаніі «Самс» у красавіку 2017 году. З таго часу ён функцыянаваў пад кантролем і адказнасцю «Самс». «Андрец» падаваў тэхнічную падтрымку, калі па яе звярталіся. Як тлумачаць аўстрыйцы, цыкл вытворчасці іх абсталявання прадугледжвае спальванне ўсіх шкодных газаў у гэтак званым содарэгенеруючым котле. Але ёсць ключавы момант. Каб сістэма экалагічнай аховы функцыянавала як след, завод павінен працаваць на поўную магутнасць. Эмісія газаў з рэзкім пахам звычайна адбываецца, калі завод працуе на нізкім узроўні вытворчасці. І гэтыя газы не могуць эфектыўна згараць. На жаль, гэта здаралася некалькі разоў падчас запуску фабрыкі. Мы выключаем магчымасць няспраўнасці нашага абсталявання. І смуроду не паўторыцца пасля таго, як завод запрацуе на праектнай магутнасці. Што ж перашкаджае заводу запрацаваць напоўніцу? Магчыма, адказ на гэтае пытанне ўтрымліваецца ў заключэнні Мінпрыроды ад 2008 году. Там вядзецца, што праектанты заводу памыліліся і не разлічылі, колькі ім спатрэбіцца драўніны для вытворчасці. У тэхніка-эканамічным абгрунтаванні некарэктна выканана абгрунтаванасць колькасці сыравіны, неабходнай для вытворчасці цэлюлозы, а таксама яе якасці. У сыравінную базу ўключылі мяккалісцевыя дрэвы замест цвёрдалісцевых, а таксама палічылі тыя, што знаходзяцца на тэрыторыях забруджаных радыяцыяй, а значыць, іх нельга выкарыстоўваць. У выніку, каб пачаць працу на поўную праектную магутнасць, заводу магло проста не хапіць нарыхтаванай сыравіны. Пра гэта сведчыць і тое, што 19 лістапада сёлета Беллеспаперпрам абмежаваў продаж на біржы тых пародаў дрэваў, якія неабходныя для Светлагорскага ЦХК. Іншая праблема, якая магла паўплываць на праектную магутнасць, тэхнічная. Кітайскія падрадчыкі праклалі сотні кіламетраў кабеля, які не прайшоў экспертызу дзяржстандарту. Памяняць яго каштуе $50 мільёнаў. Гэта сума, на якую можна пабудаваць новы невялікі завод. Інсайдеры сцвярджаюць, што кабель не памянялі цалкам дагэтуль. У прыватнасці тыя яго адсекі, што ідуць па тэрыторыі заводу. Яшчэ адна верагодная праблема таго, што завод не можа запрацаваць напоўніцу – фінансавая. Выкананне абавязкаў, у тым ліку дзяржаўных па замежнай пазіцыі, планавалася сыходзячы з запуску заводу ў 2015 годзе. Калі мы не атрымалі ў тым годзе цэлюлозы, якую можна прадаць, то не апынулася і тых фінансавых плыняў, якія маглі б забяспечыць пагашэнне крэдытаў. Што да экалогіі, паводле Мінпрыроды, Светлагорск і без цэлюлознага камбінату адзін з самых забруджаных гарадоў Беларусі. Шэраг рэчываў, якія будуць выкідвацца ў атмасфернае паветра ад крыніцы ў вытворчасці бялёнай сульфатнай цэлюлозы, маюць эфект сумацыі пры сумеснай прысутнасці з забруджвальнымі рэчывамі, якія ўжо прысутнічаюць ад дзейнасці вытворцаў у Светлагорскім прамвузле. Трансфармацыя прагназаваных выкідаў можа прывесці да ўтварэння ў атмасферным паветры забруджвальных рэчываў першага і другога класу небяспекі.
Адміністрацыя цэлюлозна-кардоннага камбінату заяўляе, што каб кантраляваць сітуацыю з забруджаннем паветра, ужо закупілі высокатэхналагічнае абсталяванне. Праблема, аднак, у тым, што яно правярае паветра не агулам на шкоднасць, а толькі па пэўных параметрах. А найбольш небяспечныя рэчывы, пра ўтварэнне якіх папярэджвае Мінпрыроды, могуць мець формулы па-за стандартнымі тэстамі на цэлюлозныя выкіды. Але шкода ад светлагорскага ЦКК не толькі экалагічная. Беларускія падаткаплатнікі ўжо некалькі гадоў выплачваюць крэдыт амаль на $1 мільярд за прадпрыемства, якое так і ніколі не запрацавала. І невядома яшчэ, ці здолее калі-небудзь рэнтабельна працаваць. Наколькі ж гэта тыповая сітуацыя ў прынцыпе для кітайскіх праектаў у Беларусі? Працягваем разбірацца. Найбольш яскравы прыклад кітайскай мадэрнізацыі – гэта пабудова 3 новых цэментавых заводаў у Беларусі побач са старымі 3 у Касцюковічах, Краснасельску ды Крычаве. Створаныя суперсучасныя вытворчасці. На мадэрнізацыю за апошнія 7 гадоў выдаткаваныя каласальныя рэсурсы – звыш $1 мільярда. Апрача таго, на сотні мільёнаў долараў аказаная дзяржаўная падтрымка. Гэтага хапіла б на цеплавую мадэрнізацыю некалькіх мільёнаў кватэр, практычна ўсяго жылога фонду краіны. Вынікі бюджэтных інвестыцый у цэмент агучыў пры канцы лістапада Александр Лукашенко. Суммарные убытки 3 цементных заводов по сравнению с прошлым годом выросли более чем в 2 раза и составили 220 миллионов рублей. Задолженность по кредитам займам более $1 миллиарда. Сярод прычынаў кіраўнік краіны назваў няякаснае абсталяванне, закупленае ў кітайскіх падрадчыкаў у рамках звязанага крэдыту, які быў узяты на мадэрнізацыю. В первом полугодии в Красносельске новое китайское оборудование из-за ремонта проставило более 40 суток. Ну так замените это оборудование на свое, отечественное. У нас же машиностроительная страна. Затое станоўчую ролю кітайскія крэдыты адыгралі ў мадэрнізацыі беларускай энергетыкі. Гаворка пра менскія ТЭЦ-2 і ТЭЦ-5, Лукомскую і Бярозаўскую ДРЭС ды Віцебскую гідраэлектрастанцыю. Але і тут не абышлося без пралікаў. На менскую ТЭЦ-2 паставілі турбіну з бракаваным кампрэсарам, які патрабуе капітальнага рамонту на сотні тысяч долараў штогод ад самага моманту яго установкі. Вероятнее всего, это не проблема того, что плохие именно проекты, которые реализует Китай. Проблема здесь гораздо глубже, и, скорее всего, это проблема с нашей, с белорусской стороны. Очень важно, как поставлена задача, грубо говоря, как сформировано техзадание. Очень важно, как заказчик следит за исполнением проектов. Адмыслоўцы падсумоўваюць, у справе мадэрнізацыі электраэнергетыкі, чыгункі для пабудовы дарог і жылых кварталаў звязаныя кітайскія крэдыты нашай краіне карысныя. Хай сабе і выконваліся гэтыя праекты з пераменным поспехам. Што ж тычыцца камерцыйных бізнес-планаў, пад якія ўлады залучалі кітайскае фінансаванне, то запытаных намі адмыслоўцаў ніхто не здолеў прывесці паспяховага прыкладу. Выплаты кітайскіх крэдытаў збіраюць штогод каля 1% валавога ўнутранага прадукту Беларусі, запавольваючы эканамічны рост прыблізна на траціну. Як бачым, з усіх камерцыйных праектаў, якія беларускія ўлады выконваюць на кітайскія крэдыты, няма аніводнага паспяховага. Адзіны іх вынік – гэта дадатковая даўгавая нагрузка на краіну на $5 мільярдаў, без аніякай надзеі на тое, каб атрымаць з гэтага нейкую аддачу. Але ўлады кажуць, што ў Беларусі ўсё ж ёсць астравок, дзе кітайцы на ўласныя грошы будуюць нам прамысловасць будучыні. Мы зараз паедзем у кітайска-беларускі індустрыяльны парк пад Смалявічамі і ўбачым, ці праўда гэта на ўласныя вочы. Беларусь і Кітай падпісалі пагадненне аб стварэнні гэтага індустрыяльнага парку ў 2010 годзе. У 2014 ён быў закладзены. З тых часоў улады штогод паведамлялі аб дзесятках інвестараў, якія нібыта будуюць тут свае вытворчасці. Мы штогод ездзілі сюды, каб спраўдзіць гэтыя заявы і выяўлялі, што яны былі непраўдзівымі. Ніхто тут не будаваўся да мінулага году, апрача інфраструктуры і складоў чайна-мечанц. Цяпер жа паведамляецца, што некаторыя вытворчасці ўжо пачалі выпускаць прадукцыю. Ці праўда гэта гэтым разам? Ідзем разбірацца. Больш за $250 мільярда заплацілі беларускія ўлады кітайскім кампаніям за пабудову інфраструктуры індустрыяльнага парку «Вялікі камень». І планавалі атрымаць непараўнальна больш – $30 мільярдаў інвестыцыяў у высокатэхналагічныя замежныя прадпрыемствы, якія мусілі падвоіць айчынны экспарт.
Рэчаіснасць апынулася больш сціплай. Істотныя сродкі ў вялікі камень інвеставалі лічаныя кампаніі. Напрыклад, China Merchants, якая пабудавала там вялізны лагістычны цэнтр. Прычым нацелены не на экспорт, а на унутраны рынок. Но если они выйдут на спекулятивный рынок, начнут сдавать и предлагать вообще на рынке здесь, в Беларуси, они, конечно, подрежут, создадут конкуренцию и подрежут возможности нынешних операторов. Беларускія ўлады не толькі аплацілі з бюджэтных сродкаў пракладання дарог і энергетычных камунікацый да кітайскага складу, але і вызвалілі China Merchants, як і астатніх інавацыйных рэзідэнтаў ад падатку на прыбытак. Хаця іншыя лагістычныя кампаніі укладаюць у інфраструктуру ўласныя рэсурсы. Некоторым операторам туго, крупным операторам, логистическим, поэтому они, может быть, где-то и закрываются. Нядаўна ў індустрыяльным парку адбыўся ўрачысты пробны запуск супольнага вытворчага прадпрыемства «Мазвей чай» па вырабніцтве рухавікоў. Объект «Мазвей чай» и 18 ноября мы сделали пуск в эксплуатации. Мы показали, и удалось, можно так сказать. Але прыехаўшы на гэтую вытворчасць, мы выявілі, што насамрэч працы не пачаліся. Прадпрыемства толькі дабудоўваецца. Прадстаўнікі «Вэйчай» сказалі, што яшчэ нават не прызначаная дата рэальнага старту вытворчасці. Але самае галоўнае, як паведамілі нам у адміністрацыі вялікага камяня, нават калі гэтае прадпрыемства пачне працаваць, то не на экспорт, а таксама на ўнутраны рынак. Болей за тое, выключна на беларускую дзяржзамову, пастаўку рухавікоў на менскі аўтазавод. Камплектуючыя будуць пастаўляцца з Кітаю. Завод, як і іншыя рэзідэнты індустрыяльнага парку, вызвалены ад падаткаў. Але, у адрозненне ад кітайскіх лагістаў, субсідыі «Вэйчаю» ад беларускай дзяржавы будуць не толькі ўскосныя за кошт вызвалення ад падаткаў, але і наўпроставыя, праз абавязковы выкуп усёй вырабленай кітайцамі прадукцыі беларускімі дзяржаўнымі прадпрыемствамі. Построенные на китайские кредиты предприятия самостоятельно деньги зарабатывать пока не могут. И расходы ложатся на бюджет, иными словами, на карманы налогоплательщиков. Яшчэ адзін кітайскі завод, які ўжо працуе ў вялікім камяне, гэта Чэнду Сінджу, які збірае там суперкандэнсатары, вялікія батарэі з імпартаваных кітайскіх запчастак. І гэты завод быў пабудаваны выключна пад беларускую дзяржаўную замову. Каб завабіць кітайскую кампанію ў індустрыяльны парк пад Смалявічамі, улады стварылі і штучны попыт, наладзіўшы на Белкамурмаша новую вытворчасць – электробусы, якія працуюць на суперкандэнсатарах Чэнду Сінджу. Электробусы называюць транспартам будучыні, але пакуль гэтая эксперыментальная тэхналогія задрагая нават для еўразвязу. Адзіная заходняя краіна, якая ўжо вырашыла цалкам перайсці на электробусы да 2025 году, гэта заможныя і параўнаўча невялікія Нідерланды. У Беларусі ж вытворчасць электробуса выходзіць у 1,5 разу накладней, чым тралейбуса і ўтрая даражэйшай, чым новага аўтобуса. Што праўда, для Беларусі экалогія не менш важнае пытанне, чым эканоміка. Летась Сусветная арганізацыя аховы здароўя паставіла нашу краіну на 3е месца ў свеце паводле колькасці смерцяў ад забруджанага паветра. Але, тлумачаць адмыслоўцы, калі замяніць 3 старыя аўтобусы на 3 новыя з рухавіком класу Еўра-5, выкіды ў паветра цяжкіх часціцаў скарацяцца больш, чым калі адзін аўтобус замяніць адным электробусам. Насколько экономически выгодна его эксплуатация, пока судить невозможно. Летась, сутыкнуўшыся са складанасцямі прыцягнення ў вялікі камень інвестараў, беларускія ўлады пайшлі на радыкальныя крокі. Аб'ём неабходных інвестыцыяў для рэзідэнцтва ў вялікім камені знізілі ў 10 разоў з 5 мільёнаў да $500 000. Плюс за кошт новых кітайскіх крэдытаў стварылі фонд больш чым на $500 мільярда для фінансавання інвестпраектаў. У выніку ўдалося залучыць 4 дробныя праекты, якія не сталі будаваць уласныя заводы, а пагадзіліся толькі прывесці сваё абсталяванне ў вытворчыя карпусы, пабудаваныя адміністрацыяй парка. Але прынамсі гэта сапраўдныя прыватныя вытворцы з інавацыйнай прадукцыі, прызначаныя на экспарт. 2 беларускія кампаніі, вытворца кандыцыянераў «Леванта» і медыцынскага абсталявання «Асомедыка», плюс кітайскі вытворца светадыёдных дэталяў «Флюэнс» і амерыканскі «Фотонікс», які вырабляе лазары. Агулам, аднак, інвестыцыі гэтых кампаніяў не перавышаюць $10 мільёнаў. Амаль у 30 разоў менш, чым беларускія падаткаплатнікі ўклалі ў абяцаны ўладамі горад будучыні. Разам жа з China Merchants, «Вэйчай» і Чэнду Сінджу, якія фактычна субсідуюцца з беларускага бюджэту, інвестыцыі ў індустрыяльны парк на сённяшні дзень не дацягваюць да $150 мільёнаў. Улады кажуць пра 40 інвестпраектаў на $1 мільярд, але цяпер у прасунутай ступені выканання толькі пералічаныя намі 7. Астатнія, як, напрыклад, кітайскі вытворца будаўнічага абсталявання «Зумлён», падпісалі пагадненне аб рэзідэнцтве некалькі гадоў таму, атрымалі пад забудову участак, але дагэтуль узгадняюць праекты.
Вяртаемся ў Менск, каб абмеркаваць беларуска-кітайскае супрацоўніцтва з экспертам. Які ў ім сэнс, які з бакоў атрымлівае ад яго найбольшую выгаду і што з гэтага звычайным беларусам. Арсен, добрый день. Дякую за встречу. Арсен, ну вось агулам, на вашу думку, эканамічная і палітычная супраца Китая з Беларусі ў той форме, як яна адбываецца цяпер, яна прыносіць Беларусі больш шкоды ці карысці? Безумоўна, супрацоўніцтва з Кітаем прыносіць больш карысці Беларусі, і гэта перш за ўсё звязана з тым, што Кітай робіць даволі сур'ёзную стаўку на Беларусь у кантэксце ініцыятывы «Один пояс, один шлях». Пробачце, я тады скажу гледачам, што «Один пояс, один шлях» – это та ініцыятыва Китая, дзе яны укладаюць шмат грошай у інфраструктуру краін, якія ляжаць паміж імі і еўразвязам для стварэння транспартнага калідора. Ну, не толькі транспартнага калідора, гандлёвага. І даволі часта гэтую ініцыятыву падмяняюць менавіта транспартна-лагістычным складнікам, але яна гэтым не абмежавана. Калі казаць пра ўдзел Беларусі ў гэтай ініцыятыве, то галоўны праект – гэта праект кітайска-беларускага індустрыяльнага парку, які будуецца недалёка ад Менску, каля аэрапорта Мінск-2. І з гэтага пункту гледжання Кітай з'яўляецца донарам не толькі інвестыцый, але і тэхналогій. Усё гэта ў планах гучыць вельмі прыгожа. Чаму яна не выконваецца на сённяшні дзень дэ-факта? Калі казаць пра асноўныя праблемы гэтага праекту, то я бы бачыў іх у тым, што пакуль што не спраектаваны рынкі збыту гэтай прадукцыі. Па-першае, трэба уступіць у сусветную гандлёвую арганізацыю. Па-другое, з-за таго, што ініцыятыва «Один пояс, один шлях» перш за ўсё накіравана на паглыбленне эканамічнай інтэграцыі з еўрапейскім рынку, Беларусь павінна падпісаць нейкую гандлёвую дамову з еўразвязам. І трэба сказаць, што кітайскія эксперты яны заўсёды падкрэсліваюць неабходнасць гэтых крокаў, бо ад іх залежыць, ці прыйдуць сюды такія глобальныя кітайскія карпарацыі, як Lenovo ці Huawei. Наша эканамічнае супрацоўніцтва з Кітаем, яна залежыць ад нашай супрацы з еўразвязам. Сапраўды. І падталківае нас да больш цеснай інтэграцыі з еўразвязам, перш за ўсё эканамічна. То бок, калі мы створым такія ўмовы, каб адкрыты рынок з краінамі еўразвязу і абаронныя інвестыцыі, каб інвестары не баяліся прыходзіць, тады ўжо ўсе астатнія прыйдуць. А вось у чым для нас на сённяшні дзень каштоўнасць супрацы менавіта з Кітаем? Я бы не абмяжоўваў нашу супрацу з Кітаем толькі нейкімі эканамічнымі складнікамі. Мы бачым, што Кітай для нас таксама выступае донарам ваенных крытычных тэхналогій. За дапамогай Кітаю Беларусь мае сваю спутнікавую і ракетную праграму. І гэта сапраўды хай-тэк, тое, што беларусы самі ніколі не зрабілі. Зразумела, дзякуй вялікі вам за размову. Итак, что мы высветлілі? Беларуска-кітайскае супрацоўніцтва мае для Беларусі вялікі патэнцыял, але толькі пры ўмове тых рынкавых рэформаў, якія зробяць нашу краіну прывабнай і для заходніх інвестыцыяў. У існай жа форме гэтае партнёрства прыводзіць Беларусь у яшчэ большую залежнасць ад Расіі, бо для таго, каб аддаваць кітайскія звязаныя крэдыты, закапаныя ў пясок, Менску прыходзіцца выгандлёўваць яшчэ больш незвязаных пазыкаў і субсідый ад Крамля, саступаючы за гэта ў сцяж чарговыя элементы суверэнітэту. Каб не пропустить новые расследования и доследы телеканалу Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. С вами был Станислав Вашкевич. До встречи праз 2 тижні у программе «Давайте разбираться».